песняй вітаєм, о Марія, місяць май, серця в пашану складаєм, ти нам ласки посилай, час майовий для землиці, розквіт дивної краси, і звенить по світі слава, щастям повнить наші дні, і звенить по світі слава, щастям повнить наші дні. Твоя літость хай осушить от слез горьких сумный след, лаской милостью наполнить пустку, где жил брыдкий грех, и для всех нас заяснее, хай той любови ясный рай, хай уся земля вітає, о Марія, місяць май, хай уся земля вітає, о Марія, місяць май. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие, святая мша, в якой сьогодні удільничаємо, буде ахвярована у інтенціях, які хвилину назад ми представляли на винні до Маті Божої Ченстаховської. Будем давяраць усе этой інтэнцыі Пану Богу, прасіць, каб, калі такая яго святая воля, каб ён выслухаў тое, аб чым мы яго просім. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молімся, усемагутны Боже, учыні, каб пад Тваім кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў спакоі, а касцёл Твой няхай без перашкодаў Табе служыць праз Пана нашага, Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне першага паслання святого апостала Пятра. Умілаваныя, ведайце, што нетленным срэбрам ці золатам адкупленыя вы ад марнага жыцця, дадзенага вам айцамі, але каштоўнаю крывёю Хрыста, як беззаганнага і чыстага ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся у апошнія часы дзеля вас, што паверылі праз яго ў Бога,
які ўваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Ачысціўшы паслухмянасцю праўдзе душы вашыя, для некрывадушняй братняй любові, ад чыстага сэрца шчыра любіце адзін аднаго, бо вы народжаны зноў не з тленнага насення, але з нятленнага, праз Слова Божа, якое жыве і трывае. Таму што ўсякае цела быццам трава, а ўся краса як быццам кветка травы. Трава завяла і апала кветка, а Слова Пана трывае навекі. І гэтым словам ёсць добрая навіна, абвешчаная вам. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Хвалі, Єрусалем, Пана Твайго Бога. Хвалі, Єрусалем, Пана Твайго Бога. Хвалі, Єрусалем, Пана, прославляй Сіон Твайго Бога, бо Ён умацовує засови брамаў Твоих, благословляє сярод Тебе сынов Твоих. Хвалі, Єрусалем, Пана Твайго Бога. Ён усталёвае мир на Твоих межах и засвячае Тебе отборною пшаницей. Ён засылае слово свое на землю, вельми хутка ляціць Яго слово. Хвалі, Єрусалем, Пана Твайго Бога. Ён абвясціў слова сваё Якубу, пастановы свае і прысуды Ізраэлю. Ніякаму народу больш так не учыніў. Яны не ведаюць прысудаў ягоных. Хвалі, Єрусалем, Пана Твайго Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сын чалавечы прыйшоў, каб служыць и отдать жыццё свое для откупления многих. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И за Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. Калі вучні былі ў дарозе і падымаліся ў Єрусалім, Езус ішоў наперадзе іх. Яны ж дзівіліся, а тыя, хто ішоў за ім, былі спалоханыя. Ён зноў узяў 12 і пачаў казаць ім пра тое, што павінна з ім здарыцца. Вось мы падымаемся ў Єрусалім, і Сын чалавечы будзе выдадзены першасвятарам і кніжнікам. І яны асудзяць яго на смерць і аддадуць яго язычнікам. І будуць здзеквацца з яго, плёўваць яго і бичаваць яго. І заб'юць яго, а на трэці дзень ён уваскрэсне. Падышлі да Езуса Якуб і Ян, сыны Забядэя, і сказалі: «Настаўнік, мы хочам, каб ты зрабіў нам тое, пра што цябе просім». Ён адказаў ім: «Што хочаце, каб я зрабіў вам?» Яны сказалі яму: «Дай нам сесці аднаму праваруч, другому леваруч у славе Тваёй». Але Езус сказаў ім: «Не ведаеце, аб чым просіце. Ці можаце піць келіх, які я п'ю, і прыняць хрост, якім я ахрышчаны?» Яны адказалі: «Можам». А Езус сказаў ім: «Келіх, які я п'ю, піць будзеце, і хростам, якім я ахрышчаны, будзеце ахрышчаны. Але даць сесці праваруч і леваруч мяне не ад мяне залежыць, а каму прыгатавана». І пачуўшы 10 іншых вучняў, пачалі абурацца на Якуба і Яна. А Езус, паклікаўшы іх, сказаў ім: «Вы ведаеце, што тыя, хто лічыцца князямі народаў, пануюць над імі,
і вяльможы іх уладараць над імі. Але не так няхай будзе між вамі. Хто хоча быць найбольшым сярод вас, няхай будзе вам слугою, а хто хоча сярод вас быць першым, няхай будзе вам нявольнікам усіх. Бо і сын чалавечы не на тое прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христа. У духу служэння пакорна просім нябеснага Айца аб дапамозе нам і нашым бліжнім. Молімся за папу Льва XIV, каб яго служэнне касцёлу і свету прыносіла вялікі плён веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў народаў, каб яны разумелі, што самі з'яўляюцца слугамі грамадзян. Цябе просім. Молімся на тых, хто, нягледзячы на цяжкасці, аддана служыць Хрысту, каб яны вытрывалі ў гэтай службе і заўсёды заставаліся вернымі Яму. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых святароў і законнікаў, каб за верную службу Богу на зямлі яны атрымалі вечнае шчасце ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за у тых інтэнцыях, якія мы складалі перад абразом Найсвяцейшай Багародзіцы Марыі. Просім таксама, каб Пан Бог пачуў тыя інтэнцыі, якія носім у глыбіні свайго сэрца і якія прагнем прадставіць Богу. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы жылі у пакоры і ў духу служэння бліжнім. Цябе просім. Просім Цябе, Пане Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб у клопаце пра сябе мы не забывалі пра бліжніх. Праз Хрыста Пана нашага. Маточка Божая, Маточка добрая, бедные дети, мы кличем Тебе, песней покорные, мольбы складаючи, сердце свое отдаем мы Тебе. Вылечь Ты сердца нам раны глубокие, милостью чистою нас запали, каб хвала Божия, не жальба вечная, в небо летела с городной земли. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Міласэрны Ойче, ад Цябе паходзяць дары, якія мы Табе прыносім. Прымі іх як сведчанне нашай супольнай адданасці і учыні, каб ахвяра, якую мы складаем, дзякуючы Тваёй дапрыні, дапамагла нам дасягнуць жыцця вечнага. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом Тваім Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. Ты праз свайго ўмілаванага Сына слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця, таму служыць Табе ўсё стварэнне. Праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя, аднадушна бласлаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословен
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое ўваскрашэнне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, ўдасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак спакою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету.
благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Наш Пан, хлеб небесный, між нами живе, Ён сумным надею и радость дае, покорно сыходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан, добрый пастырь, притулок слабым, дае литостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи святлом. Наш Пан милосердный, Ён любит свой люд, промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу узбуджать. Наш Пан прославленный, до нас Ён иде, приносячи мир и сутеху беде. О свету збавление, ты моцай своей, ратуй нас заўсёды з няволі грахом. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй и надею пошли. Молимся. Узмоцненыя збавенным даром Эўхарыстычным, просім Цябе, Пане, учыні, каб гэты сакрамент, якім Ты умацоўваеш нас у зямным жыцці, забяспечыў нам удзел у жыцці вечным праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и у Троицы Бог святый.
Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сині Откупитель світу Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Одины Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас.
які береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, баранку Божий, які береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане, баранку Божий, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Этой величный сакрамент ушануйма щиро все, тратить моц старое право, Божо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в Найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твайго откуплення, які жывеш і валадарыш на веки вечныя. Амен.
Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка. Хвала вечна, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою яму честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, магнификат, о Мария. Ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою яму честь тут отдаем, о Мария. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсюди, и навеки вечные. Амен. Святий Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.